На двары вясна ў цэнтры Мінска баявыя сутыкненні. Улада Лукашэнкі пад пагрозай. Сілавікі разгубленыя і не ведаюць, як спыніць пратэсты. Тая вясна стала для яго сігналам. Краіна пачынае супраціўляцца. Што і папярэднічала, калі гэта адбылося і чаму. Згадаем у дэталях і падрабязнасцях. Гэтыя кадры з чарнобыльскага шляху 1996 года. Лукашенка яшчэ не канчаткова захапіў уладу ў краіне. Рэферэндум па змене Канстытуцыі быў яшчэ наперадзе. Але ўжо за год да гэта, у 1995 ён у парушэнне дзейснай Канстытуцыі правёў свой першы рэферэндум, на якім змяніў дзяржаўныя сімвалы, надаў рускай мове статус другой, а фактычна першай і адзінай дзяржаўнай мовы і пачаў курс на усталяванне ў краіне дыктатуры. Это определение главного. Главное, экономика давно определила, но в умах политиков, кажется, это еще не определено, поэтому приходится и выяснять отношения по поводу России. Дарэчы, высвятляць адносіны Лукашенка пачаў яшчэ за месяц да свайго рэферэндуму. 11 красавіка ў Вярхоўным Савеце адбываліся гарачыя дыскусіі наконт мэтазгоднасці яго правядзення. Прысутнічаў там і Лукашенка. У яго адрас выказаўся дэпутат Станіслаў Шушкевіч, які ў 1994 пазбавіўся пасады спікера шмат у чым дзякуючы Лукашенку. Ён валодае, падкрэсліваю, канкрэтнай выканаўчай уладай і ніяк не можа зразумець, што пры гэтым нельга валодаць заканадаўчай уладай. Лукашенка ж усё выдатна разумеў. Это дэпутаты не маглі зразумець, што Лукашенка не пацерпіць ніякага падзелу ўладаў. Ён адзін і выканаўчая, і заканадаўчая, і судовая, наогул абсалютная ўлада. У знак пратэсту супраць правядзення рэферэндуму 19 дэпутатаў ад апазіцыі БНФ зладзілі ў Вярхоўным Савеце галадоўку. Эта галадоўка магла прыцягнуць увагу грамадскасці як унутры краіны, так і за яе межамі. А Лукашенку это не было патрэбна. На ягоны загад ноччу дэпутаты былі жорстка збітыя і выведзеныя з залі. Уварвалося 300 чалавек з аўтаматамі, з маскамі, і з дубінкамі, і з маскамі ў твары, і збівалі дэпутатаў. Это міжнародны скандал. Відаць, каб не было гэтага скандалу, Лукашенка і спяшаўся дзейнічаць. А били страшэнна. Мне пашанцавала, ў прынцыпе, таму што, значыць, я сядзеў у цэнтры, пакуль пачаў, так сказаць, займаць нейкую самаабарону, мне просто скруцілі рукі. Ну, так, прычым удваіх круцілі так, што пашевеліцца просто было немагчыма. У меня галава была вот ніжэй. Як жа так атрымалася, што менш чым за год Лукашенка здолеў падпарадкаваць сабе ўсе сілавыя структуры? Але не ўсе тады яшчэ без пярэчання ўслухаліся Лукашенку. Акрамя гэтых людзей, якія білі нас, якія выкручвалі нам рукі, побач адціснуты да сцяны стаялі міліцыянты. Я бачыў, як гэтыя людзі адводзілі ў бок вочы. Я бачыў, не ўсе, праўда, ну большасць гэтых людзей. Я бачыў, як гэтыя людзі, ну па-чалавечы перажывалі тое, што адбываецца ў гэтай зале. Гэту ж яву тады ж патлумачыў лідар БНФ Зянон Пазняк. Я таксама бачыў гэтую міліцыю. У чым жа прычына, чаму міліцыя адчувала сябе неякавата? А вось тыя людзі, якія былі ў чорным, з чорнымі панчохамі на галовах, тыя, якія былі ў касках з аўтаматамі і ў бронежылетах, гэта былі звяры. І прытым з асаблівай ненавісцю нас яны ненавідзелі і стараліся балюча ударыць. Усё вельмі проста. Наша міліцыя – гэта грамадзяне Рэспублікі Беларусь. А гэтыя, што былі ў панчохах і чорныя, это расійскія падонкі, якія запрошаны Лукашэнкам сюды. Гэта крымінальнікі, якія уключаны ў гэтыя спецгрупы і якія выконваюць гэтыя бандыцкія даручэнні. Тады шмат хто не верыў гэтым словам. Але ж Лукашенка пасля яшчэ не раз вернецца да гэтай практыкі. Калі не падпарадкоўваюцца свае, то запрашаць расейцаў. Так будзе ў жніўні таго ж 1995, калі аб'явяць забастоўку работнікі мінскага метрапалітэна. Лукашенка звольніць незадаволеных, а сам запросіць маскоўскіх машыністаў. Так будзе ў 2020, калі шмат хто з работнікаў тэлебачання не падтрымае жорстка разгону пратэстаў. Лукашенка адразу пазваў расейскіх прапагандыстаў. І не толькі прапагандыстаў.
Пацярпелыя ад жорсткасць біцця ў жніўні 20 згадваюць, што там удзельнічалі расейскія наёмнікі. І зноў знаходзіліся тыя, хто ў гэта не верыў. Як не верылі 30 гадоў таму, што ў краіне ўсталёўваецца дыктатура. На нашей земле устанавливается диктатура. Устанавливается фашистский режим. Вы адчуваеце пачатак яго, калі пачынаюць зневажаць людзей і калі мужчыны, неважна ў якой яны форме, пачынаюць біць жанчын. Гэта ўжо паўлюдзі. Бо нармальна выхаваныя людзі, кім бы яны ні былі, яны да гэтага не апускаюцца. Але Лукашенко за гады свайго кіравання зрабіў так, што не толькі да гэтага апускаюцца, але гэтым ганарацца, за гэта атрымліваюць узнагароды і падвышэнне па службе. Тады, вясной 1995 народ не хацеў бачыць таго, што ў краіне ўсталёўваецца дыктатура. У той час не было інтэрнэту, апошнія навіны можна было даведацца з незалежных газетаў ды з радыё «Свабода». Якраз праз гэта радыё я пачуў пра збіццё дэпутатаў Верхоўнага Савета. Памятаю, запісаў перадачу на касетны магнітафон і даў паслухаць людзям на працы. Шмат каго гэта абурыла. Але шмат было і тых, хто лічыў, што Лукашэнку перашкаджаюць навесці парадак у краіне. І Лукашенко пачаў яго наводзіць. Не з пасадкі злодзеяў-карупцыянераў, а са сцяга герба і мовы. Знешні працэс выглядаў дэмакратычна. Ішло абмеркаванне па радыё і тэлебачанні, розныя меркаванні можна было прачытаць у газетах. Праўда, тых, хто падтрымліваў Лукашэнку, на газетных старонках было большасць. Я выпісваў туды газету «Звезда». На трэцяй паласе звычайна адводзілася месца на пісьмы чытачоў, дзе ішло абмеркаванне пытанняў рэферэндуму. Мне запомнілася пісьмо даярак з Магілёўшчыны, якія патрабавалі вярнуць ім сцяг з арнаментам і герб з каласкамі ды кветачкамі льну. Трэба ўявіць сабе вясну 95-го. З мізэрнымі зарплатамі, якія з'ядала інфляцыя, якія затрымлівалі на 3-4 месяцы, з дэфіцытам тавару ў крамах. І вось сядзяць на нейкай ферме даяркі і перажываюць за герб са сцягам. Цяжка ў гэта было паверыць. Праўда, праз гадоў 10 я пазнаёміўся з былым журналістам са «Звезды», які мне распавёў, што гэтыя лісты пісалі самі журналісты і самі ж на іх адказвалі. Прычым зверху даводзіўся нават адсотак, колькі павінна быць за і колькі супраць. Таму не мог тады Лукашенка не перамагчы. Далей ён правёў яшчэ адзін рэферэндум, дзе змяніў канстытуцыю, потым яшчэ адзін, дзе зняў абмежаванні па тэрмінах ва ўладзе, і такім чынам у Беларусі ўсталявалася не тое, што дыктатура, а абсалютная монархія. Бо Лукашенко ўжо хоча перадаваць уладу ў спадчыну сваім сынам. Таму ў далёкім 1995 ён сказаў слушна. Ну, я проголосовал за одного человека. Хто той чалавек, усе ўжо добра ведаюць. Як і тое, што беларусы ў 1995 страцілі значна больш, чым мову і сцяг. Бо народам без гістарычнай памяці і нацыянальных каранёў значна лягчэй кіраваць. Ці атрымаецца задушыць Беларусь канчаткова, пакажа час. Але гісторыя краіны ўжо не раз даказвала. Тое, што здаецца знішчаным, можа нечакана вярнуцца.